Каю! Пата! Слоня! Лула! Сонечка! Покайо! Барабанщик. О, там Покайо! Тільки гляньте. А що він робить? Вітаю, Покайо. Вітаю! Ці хтось із вас бачить або чує, по чим гэта стукає Покайо? Барабан! Він грає на барабані. Менавіта. Грає на барабані. Забавний гук, хіба ні? Так, барабан – цудовний інструмент. Ого! По-моєму, трохи загучно Покайо. Докладно загучно Покайо. Покайо! Покайо! Ха-ха! Так, ну, ти граєш трохи... Граю гучно. Так, гучно. Магчыма, ти мог би... Покайо? Я пішов по сяброў. Сонечка, грать! Покайо! Покайо! О, мне здаецца, Сонечка драмала. Не ўпэўнены, што ёй цяпер будзе цікава граць на барабане. І баюся нават слухаць тваю ігру. О, там слоня, як вытанчана яна танцуе. Барабан! Божухна, ти у парадку, слоня? Покайо, по-моему, слоні цяпер таксама не до барабана. Яна танцуе. Пата, грать! Грать! Барабан! Пата? Покайо. Баюся, Пата таксама не хоча граць. О, Покайо, чакай. Баюся, Покайо крыху пакрыўдзіўся.
Пакайо. Пакайо. Так, ты хацеў граць на барабане, ведаю. Але бывае так, што не ўсе хочуць рабіць тое самае, што хочаш ты. У той самы час, калі хочаш ты. Але можа, калі ты пачакаеш і прапануеш ім пазней, калі яны скончаць... Граць. Так, разумею, Пакайо. Чаму б табе не пайграць цяпер? Нікому не перашкодзіш, а у сэнсе нікога не ўзрадуеш. Паглядзі, Пакайо, там! Пакайо, можна цябе патурбаваць? Здаецца, твае сябры хочуць граць на барабанах. Слоня, Пата, граць! Так, ого! Як той казаў, прыемныя, або ў нашым выпадку гучныя неспадзяванкі прыходзяць да тых, хто ўмее чакаць. Віншую, Пакайо! Да сустрэчы! Шчыра дзякуем клубу кемлівых дзяцей «Жэўжык», Даніку Яўшыну Ільюшевічам, Станіславу Янукову, Лявону Спірыдонаву, Сяргею Адзянцу, Валерыю Мяцельскаму, сям'і Анфімавых, Максіму Кузьмічу, Мацею Маланцы і Аліне Ваяйковым, Надзеі і Сяргею Сакольчыкам, Сяргею Еніну, Вітушцы і Ірыне і ўсім фундатарам за падтрымку.